Коновалова Анастасия, гимназия номер 24 города Минска. Владимир Дубовка, сребний звоночок. Ходить кот по хаті тишком, не дає спокою мишкам. Як наткнеться мишка з норки, льос познає саме горки. Кот одразу аж шаперить, а пасля пашне вечерять. Под сосновою подлогой у мышей пошли размовы. Как дали им жить на свете? Чем кормить малые дети? Ни скоринки, ни зерняток для маленьких мышаняток. Нельга больше забыть у хаті, бо завжди там кот на варті. Що робить, хто дасть їм раду? Мишки скликали нараду. Обмірковували питання від полночі до світання. Мишки усі і мишеняти пропонували багато. Каб позбыться як ад ліха, што па хаце ходзіць ціха. Але іхнія ўсе планы ўраз былі забракаваны, калі план свой адмысловы даў мышак рудагаловы. А сказаў ён так: нам трэба прыдабыць званочак срэбра. І званочак асцярожна пачапіць кату, дзе можна. Хоць на шыю, хоць пры боку, каб званіў на кожным кроку. Толькі з месца кот кранецца, то і званочак адгукнецца. Мы адразу звон пачуем і жыццё сваё ўратуем. Як ідзе звонок шукалі, але ўсё ж звонок дасталі. Пад падлогай мышаняты ў тую ноч зрабілі святы. Карагод яны вадзілі, у звонок яны званілі і спявалі дружным хорам: развітаемся мы з хорам. Кот цяпер не пройдзе цішкам, бо звоночак скажа мышкам: дзінь-дзінь-дзінь, тра-та-та, стеражыцеся кота. Пасля спеваў, пасля танцаў пачалі яны пытацца, хто коту звонок прывяжа, сваю рызыку пакажа. Ціха стала пад падлогай, помаўчалі мышкі доўга. Помаўчаўшы, ўсе ціхутка паўцякалі ў норкі хутка. А звоночак і сягоння не прывязаны, не звоніць.